Ну, а може фарбами помалюємо? Не хочу. Я ще лапи перед сном запецкаю. Ой, а у доганялки? Удвох? Сумно. А як на конт бадмінтона? Згаджайся, буде весело. Весело? Да тільки ж учора гуляли. Ну ти капризний, ну не догадись. А не треба пропановувати аби що. Ось няня Полінка зараз приїде і одразу придумає, як нам весело і з користю час провести. Ти коли це буде? А довго чекати не прийдеться, бо я вже тут. Няня Полінка, привітання. Привітання, сябри мої. Салют! І про що на гэты раз прачаєтеся? Ніяк не можемо вирішити, чим зайнятися. Ось яно що. Може, пропонуєш що-небудь цікаве? А лепш за усю веселу гульню, у якою ми ще ніколи не гуляли. Нема проблем. На самой справі. Ага, тільки одна умова. Спочатку треба буде трохи прибратися у покойчику. О, так Не завжди. кажи. Чекаєш я із добрим настроєм, чекаєш, а яна... Сябры мої, не бурчите, гэта не зойме шмат часу. Ми хотілося б вірити. Так і буде. Усё, що треба, мне протерти пыл, а вам подмесці подлогу. Усяго тільки. Чим раней пачнете, тим хутчэй скончыце. О, няня Полінка, а мячолки ж ніде нема. Нема? Як гэта няма? Ну не ведаем. А може, і викрав хто? А калі паглядзець больш уважліва? О, цукерочка! Напевно, смачненька. О, ще одна. Ну що, знайшли? Ой, ви ще глядите. Шукайте, шукайте. Опа! А ви ще? Ой, ще одна. Ой, Ой. знайшли. Тады хутчэй за справу. Няня Полінка, а ми відаєш, що тут подумали? Што? А що підмітати підлогу на угол не треба. Гэта чаму? Ну, тому, а що необходимо бути ближей до природи. Так. Топа, Тёма, як вам не соромно? Нават першабытныя людзі прыбіралі ў сваіх пячорах, а вы сучасныя дзеці, тэлевядучыя. А хіба у першобытных людей были мячолки? Зразумела ж, яны выраблялі мяцёлкі з поўсці жывёл, якую чаплялі на палку. Треба ж яшчэ, скажи, начышчалі пячору да бляску. Можа і так. А пазней мяцёлкамі сталі служыць галінкі чароту, бярозы, потым алешніку, асіны і іншых дрэўцаў і кустоў. Няня Полінка, а з чаго їх зараз робять, ведаєш? А зараз мяцёлкі вяжуць з расліны, якая называецца сорга. Ніколі не чуў. Але гэта так. Зерні гэтай расліны перапрацоўваюць на кропы і муку. Зеляніна ідзе на корм для жывёл, а з саломы вырабляюць плеценыя рэчы, паперу і мяцёлкі. Хто робіць гэтую карысную рэч? Раней стварэннем мяцёлак займаліся ўручную, а цяпер часцей за ўсё іх робяць аўтаматычныя станкі на фабрыках. Вось яно як! Так, але ведаеце, нават зараз лепшай мяцёлкай лічыцца тая, якая зроблена уласнымі рукамі. Дарэчы, сябры мае, доўгі час мяцёлцы прыпісвалі магічныя ўласцівасці. Магічныя? Ага, дастаткова казкі ўспомніць. На мятле ляталі. Сапраўды, гэта ж лятальны апарат Бабы-Ягі. Ага, а яшчэ мяцёлкай вымяталі з дому ўсё дрэнна. І не толькі смецце. Ой, ты сапраўдны абярог для дома? Ага, а яшчэ з даўніх часоў з мяцёлкай звязвалі шмат павер'яў. Як цікава. А то, па адным павер'і кажуць, калі новай мяцёлкай пабіць пладовае дрэва, будзе вельмі добры ўраджай. Ух ты! А калі дзетак, то яны будуць паслухмяныя і добра сябе паводзіць. Ну мы так ужо добра зразумела. Няўжо? Ведаеш, Тёма, я наогул лічу, што падмятаць падлогу – гэта вельмі цікавы занятак. Топа, не могу с тобой не погодиться. Вось так бы адразу. А для гледачоў гэты час цікавы мультфільм. Фу! Ну мы і стаміліся. Зато і як прыемна, калі ў пакойчыку чысціня, парадак. Ну что ёсць. Шкада толькі пагуляць ні ў што не паспелі. Топачка, ноч хутка пройдзе, наступіць новы дзень, нагуляйцеся. А зараз час развітвацца з гледачамі, рыхтавацца да адпачынку. Да пабачэння, дзяўчынкі і хлопчыкі. Доброй ночи, сябры. І салодкіх усім сноў. Ой.
за облаки. Синий тень, сонный тень отползает в далекий. Сбегли зайки все в лесы, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошаня ты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошаня ты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки. Гули все, каски все, похованы под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так сама, каля мамы, тихо, тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вошаня ты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай.